Добрый день. Колькі і за што будуць плаціць беларусы па мадыфікаваным дэкрэце аб дармаедах? Ці справядлівыя яго патрабаванні? Ці спародзіць ён новую хвалю пратэстаў? Гэта мы абмяркуем з Юрыем Дракахрустам, Дмітрыем Гурневічам, а на відэасувязі з менскай студыі Валянцін Жданко. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народу. Ці справядліва, каб людзі аплачвалі медычныя паслугі, калі яны не працуюць? А пытанне ў Менску. Наши люди нашему государству оплатили все сполна. Валяется где-то. И на халяву все это хочет, чтобы его лечить. Голас эксперта. Экономист Ярослав Романчук про зменены дэкрэт аб дармаедах. Дэкрэта номер 3 у самым горшым стане няма. Гэта перамога тых людзей, якія вялі барацьбу супраць падатка на дармаедаў. Падарожжы ў БНР. Відэоцыкль Сергея Шупы і Алены Радкевіч да 100-годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Адразу пасля ўзнікнення займела сваю сімволіку і БНР, але была яна не зусім такой, як мы яе сёння уяўляем. 25 студзеня Александр Лукашенко падпісаў дэкрэт нумар 1 аб садзейнічанні занятасці насельніцтва. У дакуменце сярод іншага гаворыцца, што ад 1 студзеня 2019 году беспрацоўныя працаздольныя беларусы будуць аплачваць датаваныя дзяржавай паслугі па іх поўнай цане. Разам з тым дэкрэт адмяняе так званы дармаедскі збор. Валянцін, пытанне ў Менск. Што станоўчага і што адмоўнага вы бачыце ў гэтым рашэнні? Станоўча ўжо тое, што адменены гэты дармаедскі збор, вялізны падатак, які для многіх і многіх сем'яў быў вельмі істотным. Уласна, таму і выклікала гэта ўсё успышку, выбух гэтага грамадскага незадавальнення ў лютым мінулага году. Цяпер гэтага збору няма. Па-другое, на маю думку, істотна скарачаецца і сацыяльная база так званых дармаедаў. Мноства людзей у малых вёсках, у мястэчках, дзе фактычна няма як такой жыллёва-камунальнай гаспадаркі, жыллёва-камунальнай службы, яны хутчэй за ўсё не падпадуць пад гэтыя абкладанні дадатковымі зборамі, дадатковыя аплаты. Бо што датычыць медычнага абслугоўвання і адукацыі, то наўрад ці, я думаю, улады пойдуць на ўвядзенне аплаты яе для людзей, якія не маюць часова працы. Гэта папросту супярэчыла б канстытуцыі, канстытуцыйным нормам, якія гарантуюць і даступнае бясплатнае медычнае абслугоўванне і абавязковае і бясплатную сярэднюю адукацыю ўсім грамадзянам. Што да адмоўных момантаў, то істотна тое, што ўлада ўсё ж не адмовілася ад свайго намеру спагнаць грошы з гэтых людзей. Людзей, якія, уласна кажучы, дармаедамі не з'яўляюцца, якія працуюць цяжка і эфектыўна. Проста яны не знаходзяць прымянення сваім сілам тут. Це не значыць, што тут няма працы. Ім працу часта прапануюць, але працу, на якую немагчыма пражыць, немагчыма пракарміць сваю сям'ю. Плаціць на гэтых працоўных месцах дзяржава пагаджаецца настолькі мізэрныя заробкі, што людзі вымушаныя шукаць прымянення сваім сілам за межамі Беларусі. З гэтых людзей па-ранейшаму чыноўнікі, якія задумалі і папярэдні дэкрэт, і гэты дэкрэт, яны не адмовіліся ад намеру спагнаць грошы. Замест высілкаў, накіраваных на тое, каб стварыць дадаткова прывабныя працоўныя месцы тут у Беларусі, гэтыя высілкі накіраваны на тое, каб стварыць структуру, чыноўніцкую структуру, якая б кантралявала, знаходзіла гэтых людзей, абкладала іх дадатковымі зборамі, альбо вызваляла ад гэтых збораў. На гэта накіраваныя намаганні ўлады з дапамогай новага дэкрэта. Юра, ну а все ж у чым прынцыповая розніца ад таго сумна вядомага дэкрэту нумар 3 і цяперашняга аб занятасці насельніцтва, аб садзейнічанні занятасці насельніцтва? Дэталяў мы яшчэ не ведаем. Але ці можа што атрымацца так, што давядзецца больш плаціць, чым той збору $200, калі падлічаць ўсё? Гэта можа быць. Мне здаецца, найперш розніца, калі казаць пра прынцып, пра падыход, ён найперш псіхалагічны. Бо характар таго збору дармаедскага, ён, я думаю, как бы не быў незразумелы, неадчувальны людзям. У тым сэнсе, што я і так не працую.
а з мяне спаганяюць грошы. За Ну, што? это слово «дармаед» людзей За моцна што? абразіла, Не, так? ну, нават вот паводле механізму. Я і так не маю працу, у мяне і так няма грошай, і я яшчэ за нешта павінен плаціць. Логіка, я кажу спачатку пра логіку, ну, яна, в прынцыпе, больш людзям зразумелая, што калі чалавек нават беспрацоўны ідзе ў краму, ён же плаціць грошы за хлеб, за малако. Медыцына, напрыклад, это паслуга. Цёплая, гарачая вада, там, ацяпленне – гэта паслугі. Ну, так бы мовіць, яны чагосьці каштуюць. Яны каштуюць дзяржаве, ну, а так, як бы, плаціць з маёй кішэні. Это таксама непрыемна, але, як бы, вот я думаю, што этот падыход больш зразумелы людзям, чым той, так бы мовіць, заплаціць дзяржаве немаведама за што. За то, што у тебя працы няма, за то, што ты на гэтай зямлі жывеш. Ну, это как-то вот людзям, я думаю, было, як бы, незразумела, неадчувальна, і яны лічылі это несправядлівым. Другі момант, ад якога вельмі шмат што залежыць, вы пра гэта сказалі, Валянцін сказаў, што сапраўды дэталі, але, як кажуць ангельцы, д'ябал якраз-то ў іх і хаваецца. Калі сапраўды вось гэтая, як бы, спектр, па якім будуць спаганяць, а дэкрэт ён такім мае адсылачны характар, то есть будуць спаганяць тое, пад чым вызначыць Саўмін. Калі это будзе, я кажу, поўны спектр, там будзе і медыцына, і адукацыя, і ЖКГ, то это, конечно, будуць велізарныя грошы. Асабліва, ну, ведаеце, медыцына, калі чалавеку, скажем, робяць анкалагічную аперацыю, это, в прынцыпе, каштуе тысячы, калі не дзесяткі тысяч даляраў. Куль, так бы мовіць, это возьме чалавек. Вось. Калі, скажем, гэта звузяць, фактычна звядуць да камунальных тарыфаў, ну, это, я думаю, некалькі дзесяткаў рублёў, можа быць сотня, вот, так бы мовіць, падвышэнне. Хаця і тут ёсць, як бы, падводныя камяні, ну, вот, некаторыя кажуць, жыве сям'я. Скажем, муж працуе, жонка без працы. Як будзе плаціцца камуналка па гэтай кватэры, па гэтай сям'і. Это все тыя дэталі, у якіх мы пабачым, як яны будуць. Да, тут ёсць дэталі, в якіх сапраўды хаваецца менавіта д'ябал. Дмітрый, а якая практыка ўвогуле існуе не змагання з беспрацоўнымі ці садзейнічання занятасці ў іншых краінах? Вось вы доўгі час жылі, працавалі, вучыліся ў Польшчы, добра ведаеце рэаліі Польшчы. Як там гэта адбываецца? Як там беспрацоўныя, ці могуць яны карыстацца дабротамі дзяржавы, калі яны нічога не плацяць? Ну вось, напрыклад, Юрый узгадаў у сваіх апошніх словах пра медыцыну. На 100% чалавек, который не працуе ў Польшчы, не плоціць падатку, як бы, так званы нацыянальны фонд здароўя, ён не мае права на так званую бясплатную медыцыну, яна толькі можа быць платнай. Ёсць пэўныя выключэнні, гэта цяжарныя жанчыны і дзеці, напрыклад. Але ў Польшчы страхавая медыцына. Так, гэта дзяржаўная страхавая медыцына. Натуральна, ёсць прыватныя свае, як бы, там правілы, але гаворка менавіта вось пра паліклінікі, як мы прывыклі, гэта ў Савецкім Саюзе ці ў цяперашніх Беларусі, Украіне ці Расіі, там это так не працуе. Нават калі чалавек не плоціць, і там ёсць спецыяльная электронная сістэма, ты прыходзіш, паказваеш свой дакумент, яны яго скануюць, а ў вас няма страхоўкі, вы не плоціце, вы не можете гэтым карыстацца. Я ўжо маўчу там пра нейкія больш складаныя працэдуры. Ну, ёсць пэўнае выключэнне, як бы все-таки дзяржава, як бы там не было, сваіх грамадзян не кіне, калі яны зусім уже будуць паміраць. Але ўсё ж таки гэта не тое, што маюць магчымасць мець беларусы, нават не працуючы. Ну і не маючы страхавой медыцыны, а маючы задэклараваную Канстытуцыяй бясплатную медыцыну. З радасцю плацілі б гэты, скажем, падатак на медыцыну, але не могуць, таму што там такія правілы, калі цябе беруць на працу, напрыклад, розныя віды дамовы, і працадаўца вырашае, ці ён будзе плаціць гэта ці не будзе плаціць. І калі ён не захоча, а ты не маеш іншага варыянту, то ты не будзеш мець магчымасці карыстацца, нават працуючы і някепска зарабляючы. Там все это вельмі цяжка, скажем, распісана і шмат узроўняў усяго. Але галоўна, вось, прыклад, напрыклад, Польшчы ці іншых краін заходнееўрапейскіх, якія мне вядомыя. Все ж таки, там не дзяржава стварае працоўнае месца, так? Цяжка уявіць сабе там ЗША, што мы створым працоўнае месца, ці Францыя. Ствараецца умовы для людзей, каб яны самі стваралі працоўнае месца і хацелі працаваць там. Напрыклад, пару гадоў таму беспрацоўных было Польшчы 10%, цяпер, напрыклад, 4%. Гэта сталася пасля таго, як змянілі умовы для працадаўцаў і для людзей. Яно само знікла.
Люди убачили магчымасць, што яны могуць ствараць самі працоўныя месцы. Ось і вы, Дмітрый, Юра, прыводзілі ў прыклад якраз медыцыну. От ці справядліва, каб людзі аплочвалі медычныя паслугі, калі яны не працуюць? Такое пытанне наша карэспандэнтка задала мінакам на Менскай вуліцы. Если человек, допустим, 20 лет работал, а там несколько лет не работает, почему он должен? Он в свое время платил, все оплатил. Я считаю, что наши люди нашему государству оплатили все сполна. Слава богу, у меня здоровье хорошее, как бы вот, и, ну, а вообще против, я лично сам, я против этого, там, указа закона против дармоедов. Почему не должны не работать, а получать те же услуги, что и я, которая работаю? Я работаю, плачу подоходный налог, и поэтому я могу пользоваться медициной. Если человек не работает и не платит подоходного налога, поэтому я считаю, что он не имеет права пользоваться. Я работаю месяцами, то есть потом и кровью зарабатываю на то, чтобы меня обслуживала медицина. А кто-то, он валяется где-то и на халяву все это хочет, чтобы его лечили. А с чего он будет оплачивать? Вот с чего? Это вопрос. Яким чином? Яны вызначаць, што гэты чалавек плаціць, а гэты не плаціць. У аптэкі цэй будуць спытацца, будуць пакажыце вашу трудовую кніжку ці не? Як будзе? Як найти таго чалавека, які не плаціць падаткі? Ну, сапраўды, як знайсці таго чалавека, будуць чыноўнікі спрабаваць знайсці, спрабуюць знайсці. А, калегі, вот, як бы вы пракаментавалі гэтыя адказы? І найперш я запыталася Валянціна. Ну, адказы супярэчлівыя, самастаўленне і да дэкрэта, і да сістэмы аховы здароўя ў Беларусі супярэчлівыя. Мы бачым, што навокал у краінах, якія мяжуюць з Беларусю, ўсё ж таки адбываецца ў адных краінах хуткі, у другіх павольны, але пераход да страхавой медыцыны. З медыцынай, з медычным абслугоўваннем нешта трэба рабіць, бо нават гарантаваная дзяржавай, тая сістэма аховы здароўя, якая існуе сёння, ў сённяшнім выглядзе, яна не задавальняе бадай што нікога, апроч, можа, толькі чыноўнікаў, якія маюць спецпаліклінікі і спецшпіталі. Бо чалавек, які нават сумленна працуе, плаціць усе падаткі, але калі ён пайшоў на прыём і правёў у чарзе гадзіны 3-4 у бясконцай чарзе хворых людзей і ўрэшце-рэшт не атрымаў нармальнай кансультацыі, не атрымаў дастатковай дапамогі, то ён разумее, што нешта з гэтым трэба рабіць. Сапраўды, як Валентин сказаў, ацэнкі розныя, палярныя фактычна. І я бы звярнуў увагу, што вот няма як бы такого палітычнага відавочнага падзелу, што, умоўна кажучы, там прыхільнікі Лукашэнкі кажуць, што як бы трэба плаціць ці наадварот, што праціўнікі розныя. Тут няма такого прямога, тут ёсць падзел, хутчэй, я маю працу ці я не маю працу. Тыя, хто гаворыць, што я маю працу, некаторыя кажуць, што да, павінны плаціць. Ну, а адпаведна, тыя, хто не мае працу, ці, скажем, старэйшых узрост, то яны як бы больш да такой традыцыйнай, ну, можна сказаць, савецкай сістэмы. А што тычыцца, вот, сапраўды, і Дмітрый, і Валянцін сказаў пра тое, што, ну, вот, як бы, абмеркаванне гэтага дэкрэту, яно фактычна падводзіць да пераходу да страхавой медыцыны. І як бы калі ён распаўсюдзіцца на страхавую, то атрымаецца, што як бы страхавая медыцына будзе вводзіцца на каленцы. Потому что это довольно складаная система. А так вот просто давайте мы спаганять, як бы спаганять за что? Бо умоўна кажучы, я сказал, там пришел человек, так сказать, у него там насморк. Добра, ён можа і сам гатовы заплаціць 10 рублёў. Як он будзе плаціць за анкалагічную аперацыю? Вот калі гэты дэкрэт будзе распаўсюджаны на сур'ёзныя як бы рэчы медычныя, то тады як бы, ну, у людзей проста нет столькі грошай. Але тады калі не будзе, то это атрымліваецца абсурд, што человек платит 10 рублёў за визит там от насморка, але не платит 10 тысяч за раковую операцию. Так як тады, які сенс? То есть в этом сенсе як бы логика подштурховывает до страховой медицины. То, что, скажем, мне близко. Чаму человек, который, например, працуе на чорна, не платіць падаткаў,
свядома не плаціць падатку, бо яму лічыцца, вот ён больш тады заробіць, так? Фактычна парушаючы закон. Ён мае права карыстацца ўсім тым, што працуюць людзі цяжка працуючы, плацячы гэтыя падаткі свядома і нават, скажем так, з радасцю для сваёй дзяржавы, бо не ведаюць, плачу падатак, я буду мець права на гэта, на гэта, на гэта. Это несправядліва, калі адзін чалавек хавае свае доходы і не плаціць ні за што, але карыстаецца тым самым, ці плацяць і карыстаюцца тыя, хто працуюць сумленна. А вот пытанне про справедливость я хотела Валентину Петровичу адресовать. Вот вы написали блог недавно, где згадали про вашего знакомого, які страціў працу ў Беларусі, цяпер працуе ў Расіі, правдападобна ён патрапіць пад дзеянне новага дэкрэту. Ну вот, але ён новых выплат не боится, бо і так за все плаціць, і за медычныя паслугі ў так званай бясплатнай паліклініцы, адукацыю дзецям у ВНУ платную, аплачвае таксама хата ў яго свая, калодзеж свой, камунальныя паслугі мінімальныя. Валентин Петрович, ну, сапраўды пытанне справядлівасці у гэтым сэнсе, якое зараз Дмітрый узняў. Справядліва ці несправядліва, як вы лічыце? Ну, па вялікім рахунку, конечно, ён то лічыць, што яго гэта зараз не будзе датычыць. Ён вельмі хваравіта ўспрыняў вот менавіта першы раз гэты дармаедскі збор, что 200-300 рублёў там яму налічылі і як бы цяжка заробленыя грошы, якія ён лічыў уже сваімі, і адшкадаваць ад гэта вялікую суму для сям'і было вельмі хваравіта. Гэтыя зборы, па-першае, пакуль яшчэ не дайшлі да людзей і ні для каго няма яснасці ўсё ж такі, што падпадзе пад новыя налічэнні. Але чалавек, які жыве ва ўласным доме сапраўды, які карыстаецца нейкай, па сутнасці у невялікіх вёсках людзі нічым не карыстаюцца. Магчыма, для кагосьці это будзе адкрыццём, але беларуская глыбінка і правінцыя, яна недзе застрагла ў 19 стагоддзі, бо нават вывазу смецця там няма, не кажучы пра вадаправод там, ці каналізацыю і так далей. Чым там можна абкласці гэтых людзей, апроч таго, што ўвесці плату за наведванне амбулаторыі, якая, дарэчы, яшчэ трэба дабрацца да яе за 30 кіламетраў, альбо за наведванне дзецьмі школы, цяжка нават уявіць. Так что для гэтых людзей яно як бы такая абстракцыя, вот гэтыя новыя зборы, якія яшчэ калісьці з'явяцца. Сапраўды, па вялікім рахунку, строга кажучы, гэтыя людзі, яны не плацяць падаткаў з тых заробкаў, якія яны зарабілі недзе ў Расіі, на будоўлях у Расіі, ці працуючы там недзе на прадпрыемствах, 2 месяцы праводзячы там у вельмі складаных цяжкіх умовах, і потым вяртаючыся сюды да сваіх сем'яў. Але яны не лічаць, культура наша і палітычная, эканамічная культура гэтых людзей такая, што яны не лічаць, што павінны нешта яшчэ дзяржаве з гэтых грошай, якія яны сюды прывезлі. Яны не ходзяць у падатковую інспекцыю, яны не лічаць, што мусяць з гэтых грошай плаціць падаткі. Хоць строга кажучы, па вялікаму рахунку, канешне, гэтыя даходы павінны падпадаць пад падаткаабкладанне. Прынамсі, это мінімальны 13% адсотак. Давайте паслухаем эксперта, ад чаго і ад каго залежыць, якім менавіта будзе зменены дэкрэт аб дармаедах. Ярослав Романчук, эканаміст. Дэкрэт номер 1 можа быць альбо вельмі дрэнны, альбо ніякі. Гэта такая нарматыўная бурбалка, з якой можа альбо шмат чаго дрэннага для людзей выскачыць, альбо нічога, ён проста лопне і нічога не будзе. Перш за ўсё трэба падкрэсліць, што дэкрэта номер 3 у самым горшым стане няма. Гэта перамога тых людзей, якія вялі барацьбу супраць падатка на дармаедаў. Тое, што сёння мы бачым, гэта ніякага дачынення да занятасці насельніцтва не мае. Гэта не мае дачынення да таго, каб зрабіць рынок працы. Гэта, я думаю, просто спусцілі на тармазы тую нарматыўную бязлуздзіцу, якая была на працягу 3 гадоў, захаваўшы твар. Быццам мы не адмянілі, але вось зрабілі такі захад для таго, каб працаўладкаваць там людзей з праблемай алкагалізму, тыя, якія маюць нейкія там праблемы. Я не бачу ніякай матывацыі ў раённых гэтых камісіяў, каб яны пачалі шчаміць, як кажуць, тых людзей, якія не маюць працы. Тым больш там, калі там у заробкі
на месцах там 150-200 даляраў, вось, яшчэ дадаць ім да гэтага поўную вартасць жыллёва-камунальных паслугаў, ну гэта просто будзе падымаць бунт. Так што калі мясцовыя камісіі, раёны хацелі падняць бунт супраць Менску, ну тады трэба выконваць букву, як кажуць, гэтага дэкрэту номер 1. А калі так взяўшыся за розум, ну тады просто дэкрэт номер 1 будзе ляжаць на паперы, як яшчэ там тысячы розных нарматыўных актаў. Ось Ярослав Романчук схіляецца да таго, што дэкрэт можа стаць, ну, сапраўды паперка, якая будзе ляжаць, як з такім спосабам неяк захаваць твар пасля таго ў дэкрэту нумар 3 і проста будзе ляжаць і не будзе дзейнічаць. Дмітрий, як вы мяркуеце, можа ўсё ж у некаторай ступені ён паўплывае, будзе судзейнічаць занятасці насельніцтва? Ці ўсё ж гэта будзе інструмент для таго, каб атрымліваць больш грошай у бюджэт? Я думаю, што хутчэй больш грошай бюджэт, таму што цяжка уявіць, як такая рэч можа стварыць, скажам, вот, як я ўжо казаў, там новае месца працы або зматываваць людзей шукаць працу, калі на тое, што ёсць, скажам, на біржы, гэта нізкаплатная праца вельмі. Я вельмі сумневаюся ў тым, што это неякім чынам дапаможа. Магчыма, некалькі там тысяч чалавек сапраўды не прымусяць плаціць гэтыя поўныя паслугі, але ці яны шмат ад гэтага выйграюць, як бы, ну, это ўсё робіцца, ведаеце, вельмі тапорна. Насамрэч, усё павінна рабіцца з іншага боку па ўзоры заходнееўрапейскіх краін, якія сваю эфектыўнасць даказалі ўжо. Юра, вось вы ўжо гаварылі пра тое, што невядома, якіх менавіта пунктаў будзе тычыцца гэты дэкрэт, но ўсё ж невялікі прагноз можна цяпер зрабіць. Якія менавіта сферы могуць быць закрануты ў гэтым дэкрэце? Ну, ведаеце, я вот хутчэй пагаджуся з Валянцінам, што хутчэй гэта будзе ўсё ж такі тычыцца жыллёва-камунальных тарыфаў. Там як бы это больш-менш зразумела, і там, пра што вот казаў вельмі важна, мне здаецца, Валянцін, што ўлада ўсё ж такі як бы корректуе свои дзеянні с народным пачуццём справядлівасці. І як это, так сказать, пачуццё справядлівасці і парушэнне яго, як яно можа выбухаць, улада гэта ўбачыла ў мінулым годзе. І таму, я думаю, ну, яна як бы адчувае, што ёсць нейкія межы, якія пераходзіць не трэба, і прычым тут парадокс палягае ў тым, што ўлада в этом сэнсе сама нарываецца на тую як бы ідэалогію, якую яна нібыто вызнае. А яна вызнае савецкую ідэалогію. А паводле савецкай ідэалогіі медыцына бясплатная апрыёры. Так павінна быць. Мне, беларускаму грамадзяніну, яна павінна быць бясплатна, таму што я беларус, таму што я беларускі грамадзянін. Вот так разважае большасць беларуская. І в этом сэнсе вот як бы замах на гэта выклікае, можа выклікаць абурэнне. Давайте паглядзім зараз, як гэта адбывалася ў минулым годзе. Солідарнасць! Солідарнасць! Гэтаму здзеку нет! Нет! Дэкрэту номер 3! Уходи! Уходи! Во-первых, это тоже надо президенту от руля. Об отмене указа номер 3, да, президенту. И отмена повышения пенсионного возраста. И это, и министерство. Не бойтесь! Не бойтесь! Абсурд оборонять свои правы в державе, которая называет себя правовой. Нет декрету номер 3! Я уже второй раз не ходила голосовать и всюду выступаю против. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Нет декрету номер 3! Нет декрету номер 3! Нет декрету номер 3! Все, какие плакаты платить? Кому? Он знает, он гнобит народ и больше ничего слышать не хочет. Деньги, деньги, деньги! Да. Ці паўторацца пратэсты, гэтае пытанне шмат задаюць цяпер. Вот я б хацела звярнуць увагу на тое, што вот недавно апошнім часам былі заблакаваныя інтэрнэт-рэсурсы «Хартыя беларускі партызан». Ці такім спосабам, такім чынам лады спрабуюць нейкім чынам
прадухіліць пратэсты, прадухіліць інфармацыю, якая можа спрыяць пратэстам, ці нейкія іншыя прычыны тут Я адыгрываюць думаю, ролю? что все-таки іншие. Я думаю, что это причины чисто политичные, связанные, магчыма, скажем, з гадавінай Беларускай Народнай Рэспублікі і з тымі акцыямі, якія можа ладзіць апозіцыя. Што тычыцца вось этих пратэстаў, я не думаю па шчырасці, што яны паўторацца па двух причинах. Першае, вы самі сказали, реально это с 1 студзеня 2019 году. Это нават толькі дзесьці ў траўні ўрад вызначыць па якіх падставах. Ну, ведаеце, вот мы летась бачылі, што калі прыходзілі лісты шчасця, тады людзі на это рэагавалі. Умоўна кажучы, закон-то быў прыняты раней, дэкрэт нумар 3 быў значна раней, але пакуль певень не дзюбне, людзі узбуджацца з нагоды таго, што яшчэ можа быць і невядома як будзе, фактично праз год. Яны не будуць, это першы. І другі момант, не нашмат, крышачку, але ўсё ж таки варта сказаць, што вырас дабрабыт, вырас сярэдні заробак, крышачку пайшла наперад эканоміка, і таму ўжо вот такога адчування, якое было напрыканцы мінулага году, што ўсё валіцца, 3 гады валіцца, і далей будзе валіцца, ну яго просто няма. Всё ж таки... Ну, вот, калі пра эканоміку пачалі гаварыць, то вот, корэспандэнты «Свабоды» паспрабавалі ацаніць, якія выдаткі панесла дзяржава ў сувязі з прыняццём рэалізацыі этого скандальнага дэкрэту нумар 3. Но больш за 80 тысяч доляраў патрацілі толькі на так званыя лісты шчасця. Вот база дадзеных аб прыбытках грамадзян Беларусі мусіла вот так каштаваць каля 500 тысяч доляраў. 1 мільён рублёў, беларускіх рублёў, давядзецца вярнуць тым, хто заплаціў гэты дэкрэт. Валентинов, як бы вы ацэнілі магчымую грашовую эфектыўнасць для дзяржавы новага дэкрэту? Ну, я думаю, что и гэтым разам пастрыгчы уже не раз пастрыжаных авечак уладам не ўдасца. Нічога з гэтага не атрымаецца. Вялізныя сродкі, які папярэдні раз давядзецца патраціць на стварэнне рознага кшталту камісій, на арганізацыю іх працы, на імітацыю бурнай дзейнасці, на выяўленне гэтых дармаедаў, выпісваць ім нейкія новыя налічэнні, прасылаць іх, кантраляваць выкананне і так далей. Адначасова я прадбачу, якія будуць дзеянні людзей у адказ. Натуральна, што абкладзеныя гэтымі паборамі будуць шукаць магчымасці для таго, каб ухіліцца ад выплат. Калі это будзе датычыць жыллёва-камунальнай гаспадаркі і прапісаных там на нейкай плошчы, у кватэрах, у дамах, будуць перапрапісвацца, будуць рэгістраваць тых, хто працуе, самі выпісвацца з гэтых. Карацей кажучы, і ўлад, і чыноўнікі, і людзі, якія падпадуць пад дзеянне гэтага дэкрэта, усе будуць імітаваць бурную дзейнасць, але ў выніку хутчэй за ўсё бюджэт ад гэтага колькі-небудзь значных грошай не атрымае, і я так прадбачу, што у рэшце рэшт ўсё гэта паступова будзе спушчана на тармазах. Для таго ж невядома ўвогуле, што будзе праз год, праз два з тарыфамі, з камунальнымі тарыфамі, з аплатай. Улада дэкляруе, што якраз у гэты перыяд належыць выйсці на поўную аплату грамадзянамі усіх тарыфаў, уключна з зацяпленнем, і з водазабеспячэннем, з электраэнергіяй і так далей. Што ў гэтым выпадку павінны будуць плаціць тыя, хто не працуе, хто падпадае пад дзеянне дэкрэта. Калі ўсё грамадства, усе грамадзяне павінны будуць паводле заканадаўства плаціць, аплачваць цалкам 100% атрыманыя тарыфы. Тут мноства пытанняў, на якія пакуль што на сёння адказу няма. А вот давайте мы все ж при конце передачи паспрабуем вызначыць, пра што мы гаварылі крыху і пачатку, вот нейкія пазітыўныя моманты, звязаныя з гэтым дэкрэтам. Дзякуючы яму на абмеркаванне якіх важных тэмаў, праблемаў у беларускім грамадстве выходзяць. Вот мы зараз гаварылі пра неабходнасць вядзення страхавой медыцыны. Дмітрый, як вы мяркуеце, можа, это нейкі штуршок будзе такі? Для мяне відавочна, што ўлада робіць гэтыя законы не дзеля таго, каб спаганяць грошы з людзей, каб мучыць іх там, не ведаю, катаваць. Это робіцца дзеля таго, каб людзі пачалі сапраўды плаціць падаткі, там, дзе яны раней хавалі свае доходы, каб яны пачалі ўрэшце іх як бы легалізоўваць. Але проста робіцца это, так сказаў, топорна. Але насамрэч мне падабаецца тое, што трошачкі пачынаюць гаварыць у нас пра тое, менавіта, што дзяржава там не павінна цябе цалкам спансараваць, ты павінен сам старацца гэта рабіць. Это правільная дыскусія, можа, она яшчэ не актыўная такая, але гэта вот логіка савецкая, она павінна быць знішчаная па вялікім рахунку, што вот паколькі у меня сіні пашпарт беларускі, то я павінен все атрымаць бесплатна, хай дзяржава мне дасць хорошы заработак, я чуў такое, а я не буду плаціць легальна падаткі, бо дзяржава не дае
дае мне хороший заработак. Не, ты павінен сам задбаць пра хороший заработак, а мэта дзяржавы любой толькі стварыць табе для гэтага умовы. Факт, што наша дзяржава не робіць такіх умоваў, але хоча вельмі, каб людзі трымаліся тых законаў, часам вельмі дзіўных, якія яна робіць. Але тым не менш, я лічу, што гэта ўжо добры напрамак, тому што раней мы глядзелі пытанне, людзі не ставілі такіх пытанняў, што я працую, плачу падаткі, нехта не плаціць, а карыстаецца таксама паслугамі. Гэта любая дыскусія на карысная, бо у нас не па водным пытанні няма нейкай агульнанацыянальнай дыскусіі. Я думаю, што гэта ўжо правільна. І гэта савецкая ідэалогія, або, хутчэй за ўсё, такая бальшавіцкая, яна паволі будзе сыходзіць ўжо на другі план. Людзі сапраўды будуць жыць, разумець, што трэба жыць сваім розумам, скажем так, капіталізмам або паняццямі рынку, а не камунізму. Калі мы будзем жыць у такой краіне, дзе будзе за гонар плаціць падаткі, як бывае ў многіх краінах свету. У Даніі, напрыклад. Летась на Дзень волі 25 сакавіка ў Менску не панаваў святочны настрой. Улады жорстка разагналі вулічную акцыю, якой папярэднічалі якраз масавыя пратэсты недармаедаў па ўсёй Беларусі. Сёлета мы будзем адзначаць 100-годдзе БНР. До 25 сакавіка засталося менш за 2 месяцы. Ёсць час і падрыхтавацца і ўспомніць падзеі 100-гадовай даўніны. Гледачам зоны свабоды ў кожнай перадачы гэта дапамагаюць рабіць аўтар двухтомнага выдання архіва БНР Сергей Шупа і рэжысэр відэацыклю «Падарожжа ў БНР» Алена Радкевіч. Дзяржава не дзяржава, калі ў яе няма сімваляў. Адразу пасля ўзнікнення займела сваю сімволіку і БНР, але была яна не зусім такой, як мы яе сёння уяўляем. На першай сесіі Цэнтральнай рады беларускіх арганізацый 6 жніўня 17-го быў прыняты статут беларускіх нацыянальных культурна-прасветных гурткоў у войску. Это быў адзін з першых дакументаў, у якім экспліцытна згадваецца беларуская нацыянальная сімволіка. Так, у пункце 19 статуту напісана: кожны член беларускай грамады ў войску павінен насіць беларускі нацыянальны знак. І тлумачыцца, які это знак: белая стужка з чырвонай палоскай пасярэдзіне. Усе 3 палоскі, белая, чырвоная і белая, адной шырыні. Але з афіцыйнай сімволікай не ўсё было так проста. Ужо 3 красавіка народны сакратарыят замовіў у менскага гравёра Ізакава сваю афіцыйную вялікую круглую пячатку з надпісам кругом 2 шрыфтамі «Рада Беларускай Народнай Рэспублікі» лацінкай у першым крузе і тое самае кірыліцай у другім крузе. А ў сярэдзіне была афіцыйная эмблема Беларускай Народнай Рэспублікі і яе народнага сакратарыяту. Угадайце, што? Не угадаеце. Сноп, граблі і каса. Але прайшло не так шмат часу, каля месяца, і народны сакратарыят БНР разгледзеў даклад старшыні Язэпа Варонкі аб устанаўленні дзяржаўнай пячаткі рэспублікі. І быў зацверджаны малюнак пячаткі беларуска-літоўскага князя Міндоўга пачатку 13 стагоддзя. Вось гэтым і скончылася эпоха БНР з касою і граблямі. Узнікалі свае складанасці са сцягам. У прыватнасці, у сувязі з тым, што літоўцы, якія сапраўды не мелі ніякай нацыянальна-палітычнай эмблемы ў выглядзе сцяга, запазычылі некаторыя эмблемы ў беларусаў. Як вядома, тэрмін «літоўская Русь» ужываўся ў тэрытарыяльным разуменні, і ніколі не існавала тэрміну «руская Літва». І разам з няправільным вытлумачэннем першага тэрміну літоўцы прэтэндавалі на правы пераважнай і пераважнай здаўна большасці нацыянальнай і культурнай у ВКЛ беларусаў. А, дарэчы, жоўта-зялёна-чырвоны літоўскі трыкалёр быў прыняты Тарыбай у якасці дзяржаўнага сцяга толькі 25 красавіка 1918 году, амаль праз 2 месяцы пасля абвяшчэння незалежнасці. А цэлы год перад тым існаваў варыянт, запрапанаваны мастаком Жмуйдзінавічусам. І тут я зноў прапаную вам угадаць яго колеравую гаму. Так, чырвона-зялёны. Дзяржаўная сімволіка БНР, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня за 100 гадоў перажылі нямала прыгодаў,
але даказалі сваю гістарычную трываласць. І новая незалежнасць Беларусі ў 91 годзе пачалася менавіта з сімволікі БНР, якая зноў на некалькі гадоў стала дзяржаўнай. А з часам яна, напэўна, зноў аздобіць урадавыя будынкі, дзяржаўныя пячаткі і спартовыя трыбуны. З падарожжа БНР вяртаемся ў 2018 год. Тое, што дэкрэт аб дармаедах сышоў у нябыт, безумоўна, станоўчая з'ява. Летась народ прадэманстраваў, што ён, яго голас маюць значэнне. Аднак, саступіўшы пад ціскам людзей, улада прыдумляе новыя ланцугі, новыя спосабы залезці ў кішэню беларуса. Можа, гэтым разам больш вытанчаныя і менш разбуральныя. І застаецца без адказу пытання, а хто ж адкажа за дэкрэт нумар 3. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам, Дмітрыем Гурневічам і Валянцінам Жданко думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.